Я веру ў перамогу, я мару ў перамогу, бо мы верым, можам і пераможам. Я ўдзячны прэзідэнту Польшы за патранат над гэтым фестывалем. Удзячны фундацыі Тутака Паўлу Статкевічу за тое, што ён выступіў з такой ініцыятывай, сабраў столькі музыкаў і ганаровы патранат, камітэт. Гэта вельмі важна. Мы робім правільную справу. І культура нам дапамагае. Я ганаруся ў тым, як былы міністр культуры, што беларуская культура паказвае, што яна за свабоду, за вольнасць, за будучыню. Жыве Беларусь!